Пачатак лета заўсёды асацыіруецца з апошнімі званкамі ва ўстановах адукацыі. Для большасці школьнікаў выпускны прадвяшчае пераход на новы вучэбны этап – студэнцтва. У кожнага з іх свае планы і мары аб будучай прафесіі. Юнакі са спецыялізаванага ліцэя пры Універсітэце грамадзянскай абароны МНС з першых дзён навучання ведаюць, з чым хочуць звязаць свой лёс. Нашы корэспандэнты пабывалі на ўрачыстым выпуску будучых выратавальнікаў і даведаліся, як сёлета праводзяць у новае жыццё хлопцаў, якія прысвяцілі сябе адной з самых высакародных прафесій. Аб таких хлопцах гавораць, служаць радзіме з дзяцінства. Сёння выпускнікі ліцэя МНС разумеюць, гэта іх дзень і гэта іх свята, якое яны сапраўды заслужылі. Установа займае асаблівае месца ў сістэме агульнай адукацыі краіны, а яго шматлікія поспехі выклікаюць павагу. Сярод навучэнцаў пераможцы рэспубліканскіх і міжнародных алімпіяд, лаўрэаты спецыяльнага фонда прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па падтрымцы адораных навучэнцаў і студэнтаў. У гэты святочны дзень усё спрыяла таму, каб моладзь захавала аб ім самыя цёплыя ўспаміны. Ганаровыя госці мерапрыемства ўручылі юнакам атэстаты і ўзнагароды. Не пакінулі ў баку і тых, каму ліцэісты абавязаны ведамі і выхаваннем. Свае ўзнагароды атрымалі прадстаўнікі выкладчыцкага і афіцэрскага состава ліцэя. Выпускнікі шануюць усіх, хто ўнёс свой уклад у іх станаўленне. Жэстам падзякі з іх боку сталі падарункі старшыні гомельскага аблвыканкама Геннадзю Салаўю. Першы намеснік міністра па надзвычайных сітуацыях Беларусі Александр Худалеў ацаніў спагадлівасць кіраўніцтва ў вобласці ў жыцці будучых выратавальнікаў. Вчера состоялись праздничные спортивные мероприятия, сегодня торжественное мероприятие. Мы благодарны руководству Гомельского облсполкома за поддержку решения этих вопросов. Вы видите, сегодня с нами председатель непосредственно принимает участие в нашем выпуске. Поэтому, я думаю, это очередные шаги, в том числе в развитии нашего именно лицея. Потому что этот лицей общий, эти дети, которые сегодня вступят в новую жизнь, будут гарантами безопасности в нашей стране в целом. Урачыстая церемония протягивалась каля гадзіны, але якой насычанай яна была. Вальс выпускнікоў, установка памятной плиты у гонар выпуска 2020 года, развітальная песня. Іерей Станіслаў Смаляк благословил навучэнцаў на добрый шлях у новое жыццё. 2020 год асаблівы не только для тых, кто покидает установу, але и для лицея увогуле. Падчас мероприемства выратавальники прогадали герою пожарной службы, якія 75 гадоў таму унеслі ўклад у вялікую перамогу. Для выпускнікоў ліцэя яны прыклад самаадданасці і вернасці сваёй справе. Большасць з іх таксама будзе ратаваць жыцці, дапамагаць людзям у надзвычайных сітуацыях. Хтосьці пад эгідай службы ў МНС, а хтосьці па-іншаму. На самом деле в ліцэй я попал случайно. Мой двоюродный брат учился также здесь. Меня все-таки привлекала форма, его вид. Это было даже гордостью для меня, что он учился здесь. И я решил все-таки пойти тоже сюда. И в итоге ни разу не пожалел. К сожалению, в МЧС я не могу дальше продолжить обучение, потому как у меня проблемы со здоровьем. И я буду спасать людей другим образом. Я хочу стать хирургом. Вельми хутка юнаки уступить у дорослое житё. Яны ведают, что громадство по-саправдному ценит эту тяжкую, але священную миссию – ратование людей. Вольно разойдись! Миколай Скинтиян, Игорь Марышенко, телерадиокомпания «Гомель».